Мінск 100 гадоў таму. Гарадское кіраванне. Гарадскімі справамі Мінска займалася дума. Паводле гарадскога палажэння 1892 года выбіраць і быць абранымі ў яе склад мелі права мясцовыя памешчыкі, а таксама прадстаўнікі буржуазных колаў, што валодалі тут даходнымі дамамі, грашовымі капіталамі і прамысловымі прадпрыемствамі, то бок менш за 11 сотак мінчан. Сюды не ўваходзіла яўрэйская буржуазія і інтэлігенцыя, якая не валодала ў горадзе нерухомай маёмасцю. Гарадская дума стварала свой выканаўчы орган, гарадскую управу на чале з гарадскім галавой. Вынік выбараў больш залежаў ад рашэння губернскіх улад, чым ад колькасці белых і чорных шароў пры балаціроўцы кожнага кандыдата. Губернатар мог спыніць выкананне любога рашэння гарадскога кіравання. Ён жа зацвярджаў каштары з даходаў і расходаў Мінска. Гарадскі галава канцэнтраваў у сваіх руках выканаўчую і распарадчую ўладу. Дзейнасць яго была непадсправаздачнай гарадскому кіраванню. Пасаду мінскага гарадскога галавы займалі Галіневіч, Чапскі, Райкевіч, Валовіч, Стэфановіч, Хржанстоўскі. Мінск меў буйнейшы на Беларусі гарадскі бюджэт. Гарадская гаспадарка і падаткі давалі яму ў 1890-92 гадах 342 тысячы рублёў прыбытку, а ў 1911-12 гадах 1 079 000 рублёў. Больш за палову гэтых сум ішло на ўтрыманне ўрадавых устаноў, войск, паліцыі, гарадскога кіравання, на пагашэнне пазыкі і выплату падаткаў. Пералічаныя выдаткі з'яўляліся абавязковымі. Горад мог накіроўваць свае сродкі на добраўпарадкаванне, народную адукацыю, медыцынскую дапамогу, дабрачыннасць, на ўтрыманне гарадской маёмасці і прадпрыемстваў толькі пасля выканання абавязковых расходаў. Таму Мінск пастаянна адчуваў фінансавыя цяжкасці. Доўг яго павялічыўся са 146 тысяч рублёў у 1890 годзе да 2 мільёнаў рублёў у 1914 годзе. Калі вам адгукаецца тое, што мы робім, і вы хочаце бачыць больш такога кантэнту, калі ласка, падтрымайце нас. Гэта можна зрабіць праз платную падпіску на Patreon ці разавым данатам на Buy Me a Coffee. Спасылкі будуць у апісанні. Ваша падтрымка – гэта нашае натхненне і магчымасць ствараць больш якасны кантэнт, прысвечаны Беларусі.